Вітаю! З вами ізноў Роман Орлоў у новым року, і мы працягваем нашу адукацыйную серыю, у якой наша місія гэта навучыць як мага больш беларусаў спяваць пад гітару вядомыя беларускія хіты. Сёння займаемся маёй песняй «Станцыя», якую мы выпусцілі ў межах праекта «Унескладовая» разам з артыстамі з расійскага гурта «Братья Грим». Аксамітна-блакітная новая станцыя. Так заўсёды бывае, калі всё пачынаецца. Час сустрэцца, мой сябра, і час развітацца. Будуць новыя лініі на далонях і пальцах. Станцыя унескладовая. Вось маршрут табе і мне. Станцыя унескладовая. Мы с тобой на одной войне. Трэба адзначыць, што нягледзячы на тое, што «Братья Грим» гэта расійскі гурт без беларускіх каранёў, але ім стала ў нейкі момант цікава мая прапанова праспяваць песню на беларускай мове. І вось як гэта гучыць. Час сустрэцца, мой сябра, і час развітацца. Кастусём такая гісторыя. Ён адразу ж пачаў цікавіцца беларускай мовай, таму што ўвогуле гэта, гэта паказвае ўзровень чалавека. Допустим, Мулявін, мне расказвалі заўсёды, калі прыязджаў у іншую краіну, ён пару хаця б радкоў спяваў на мове краіны, у якую ён прылетаў, нават калі гаворка пра Зімбабве. Я памятаю, была такая новая волна в Юрмале, калі выйшаў Лагуценко і праспяваў цалкам Владзівасток 2000 па-латышску. Это было вельмі круто. Вот такія рашэнні мяне вельмі натхняюць. І калі мы пачалі з Кастусём перапісвацца, ён пачаў мне ў ліставанні адказваць на беларускай мове. У мяне з'явілася такая параноідальная шизофрэнія. Я падумаў, што это нейкія ФСБшнікі з Самары, ФСБшнікі з Масквы і КДБшнікі з Мінска. Яны пачынаюць са мной гуляць у нейкую гульню. Ну не можа такого быць, каб артыст зусім без беларускіх каранёў на сакавітай беларускай мове. Но ён натуральна падглядаў, я думаю, там у нейкія гуглы. Здымкі кліпа адбыліся ў 13-м годзе на кінастудыі Максіма Горкага, легендарнай. Мы працавалі з радыкальным дызайнерскім рашэннем, якое прапанавала Ганна Коўшар, беларуская мастачка. Быў рэжысёрам кліпа мой сябар Дзмітрый Вайтенко. Гэты кліп быў намінаваны і перамог у нацыянальнай беларускай прэміі Мінкульта і тэлеканала СТВ па выніках 13-го года. Я быў тады ў даваеннай Маскве, і мы ляцелі з Дамадзедава з Кастусём Бурдаевым на гэтую цырымонію спецыяльна за кошт беларускага Мінкульта, каб атрымаць статуэтку за гэты кліп. Так што гэта вельмі фартовая ўсё гісторыя. Гэта такі класічны рок-баявік, натуральна, што ён быў сыграны класічным рок-гуртом. Што ў гэтай песні ад заходняй традыцыі? Гэта, пра гэта мы ўжо неадначасова гаварылі, гэта наяўнасць рыфа. Які праходзіць праз усю песню. Там ёсць невялікае гарманічнае развіццё, мы да этого дойдзем зараз, але пра наяўнасць рыфа я скажу таксама, што гэта і быў крытэр, па якім Кастусь Бурдаев прыняў рашэнне, што яму это цікава. Таму што ён убачыў кампазітара, які працуе з рыфам, то есть, а гэта значыць з заходняй традыцыі. Тое, чаго заўсёды бракуе у рускай рок-музыцы, у беларускай, украінскай, скажем так, у любой, а у заходнікаў риф заўсёды ёсць.
Таму ён мне сказаў літаральна наступнае: Рома, калі з этой песні прыбраць риф, песня памрэ. Застанецца толькі 3 акорды. Таму пачынаем з рифа. Спецыяльна для вас я стварыў вельмі простую адаптацыю гэтага рифа. В арыгінале ён іграецца вот в этой цесіторы. Але я спрасціў для гэтага відэаўрока вырашэнне рифа, і таму тут все вельмі проста. Літаральна 3 струны і 2 пальцы. Галоўная траічная сістэма. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два. Спачатку іграем адкрытая трэцяя, адкрытая чацвёртая. Потым першы палец ставім на трэці лад, на чацвёртую, на чацвёртую струну, трэця працягвае быць адкрытай. Наступны крок. Третий палец стоит на 5-й струне на 3-м ладзе, а 4-я струна открытая. Потом перший палец, 4-я працягвае быць открытым, и по 2 удары на 3-м ладзе и на 1-м ладзе. Агулам структура такая. Четыре группы по 3 удары и 2 группы по 2 удары. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два. Вось таким чынам трэба як бы прапіваць разам альбо гучна, альбо пра сябе, і тады все атрымаецца. Калі ўзнікнуць нейкія пытанні, здыміце пажадана буйным планам, як у вас атрымліваецца на дадзены момант з гэтым рифам, дашліце мне, і цягам пары дзён я дам вам зваротную сувязь з нейкімі карэктывамі, каб палепшыць тэхніку выканання. Дамовіліся? Чакаю вашых паведамленняў. Мы згубіліся недзе, здаецца, все страчана. Мы героі учорашніх дзён. Толькі все-таки наперадзе новая станцыя. Калі не пойдзе цягнік пад адхон. Станцыя нескладовая. Вось маршрут табе і мне. Станція нескладовая. Станція нескладовая. Нескладовая.